Сёння 21 лютага міжнародны дзень роднай мовы. Яна ўсё часцей гучыць у эфіры тэлебачання і на радыё, у навучальных установах і на вуліцах. Вучацца з маленства роднай мове і ў 106-м віцебскім дзіцячым садку. З 3гадовага ўзросту дзеці вучацца гаварыць, чытаць вершы і спяваць. На такіх занятках пабывала наш карэспандэнт Інна Кірыенкава. У мяне грузовы аўтамабіль. Добра, далей. У мяне самолет. Тэма занятка ў сярэдняй узроставай групе транспарт. 4гадовыя выхаванцы пералічваюць усе яго віды па-беларуску. А каб хлопчыкі і дзяўчынкі хутчэй запаміналі беларускія назвы, у дапамогу ім карцінкі. Ён чырвонага і жоўтага колеру. Ён вялікі. У него ёсць руль, педалі, колы, дверцы. Заняткі па беларускай мове, як і па іншых прадметах, доўжацца 20 хвілін. За гэты час дзеці паспяваюць вывучыць новыя словы. Хутчэй гэта зрабіць дапамагаюць сучасныя методыкі, якімі валодаюць выхавацелі. Работа з карткамі, завучванне вершаў, папаўненне слоўнікавага запаса дзяцей метадам паўтора. Я гавару, яны паўтараюць. Вось так і праходзяць нашы заняткі. Размаўляць дзецям па-беларуску дапамагаюць забавы і цацкі, асабліва беларуская лялька. Не было б гэтых гульнёвых персанажаў, якія нам дапамагаюць, не зацікавіць ніяк бы было дзяцей. Гэты гульнёвы персанаж, беларускамоўная лялька, якая можа быць рознай, можа быць сучасны вобраз беларускай дзяўчынкі або хлопчыка. Вось Янка і Паўлінка, яны такія ж, як нашы дзеці па ўзросту, ім цікава з імі гуляць, размаўляць, а можа быць гэта нейкая жывёла, вось, напрыклад, гусляня. Нават самыя маленькія выхаванцы далучаюцца да падобных гульняў. Яны таксама вучацца гаварыць па-беларуску. А каб навучанне было эфектыўным, у садку кожную пятніцу ладзіцца беларускамоўны дзень. Літаральна ўсе, без выключэння, размаўляюць толькі па-беларуску. Педагогі, дзеці і нават іх бацькі. І гэтую традыцыю намерены пашыраць. Інна Кірыенкава, Станіслаў Дудзін, навіны Віцебск.